28 ліпеня, аўторак, у Беларусі 21 гадзіна. У студыі аб'ектыву працую я, Валер Руселік. Вітаю спадарства і сёння ў выданні. Суды будуць, але пазней. Чаму на працэсы над затрыманымі 14 ліпеня масава не з'явіліся сведкі-міліцыянты? Можа, сведкі паехалі там трэніравацца, там у іх там свае справы. Паехаў да мапаўцаў упэўніцца, што разганяць дэманстрантаў тыя умеюць. Лукашенко рыхтуецца до 9 жніўня. Смотрел эти кадры, где там прыгал и в живот бил ОМОНовцев. Вот этого вы не должны допускать. А пачнем з акцыі салідарнасці, якая мелася адбыцца сёння каля будынку камітэту дзяржаўнай бяспекі ў Менску, якую сілавікі ператварылі ў акцыю запалохвання, затрымаўшы як журналістаў, гэтак і звычайных грамадзянаў. Галіна Абакунчык. Тут за маімі плячымі ў Менску камітэт дзяржаўнай бяспекі. Менавіта тут сёння мусіла адбыцца акцыя салідарнасці і падтрымкі Віктара Бабарыкі і ягонага сына Эдуарда. Кіраўніца штабу Віктара Бабарыкі Марыя Калеснікава заклікала ўсіх неабыякавых грамадзян і ягоных прыхільнікаў прыйсці да КДБ і запатрабаваць ягонага вызвалення. І літаральна за колькі хвілін да пачатку пад'ехалі мікрааўтобусы, і нас 9 журналістаў пасадзілі ў гэтыя аўтобусы. Тыя людзі, якія прыходзілі сюды з заявамі, як закликала кіраўніца штаба Мария Колесника, яны были затрыманы. Мы считаем, что это недопустимо, когда журналисты подвергаются репрессиям, потому что нарушаются одни из самых основных законов Конституции. Это статья 34, 35, свобода слова и свобода на получение информации. Мы выражаем солидарность со всеми задержанными. Большое вам спасибо за ваш титанический труд, мы это очень ценим. Большое вам спасибо. Я нагадаю, што Віктар Бабарыка 20 гадоў кіраваў Белгазпромбанкам у Беларусі і пакінуў гэтую пасаду толькі напярэдадні прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. І ён таксама вылучыў сваю кандыдатуру на ўдзел у гэтай кампаніі. Разам з сынам ён быў затрыманы 17 чэрвеня гэтага году. Абодва былі звешчаны ў СІЗА КДБ, і супраць іх распачата крымінальная справа аб шэрагу эканамічных злачынстваў. Што пра гэта думаюць менскія мінакі, зараз мы ў іх запытаемся. Тяжело это комментировать, потому что не знаешь, как отреагирует вокруг. Эта ситуация приводит до того, что больше и больше людей приймають рішення, то як з'їхати отсюда. Я к Александру Григорьевичу никаких, как говорится, личных претензий не имею, но так к людям относиться просто нельзя. Мы же не быдло, мы не народец, мы не животные, мы люди, мы имеем право выбора, мы имеем право голоса. Падчас цяперашняй выбарчай кампаніі былі затрыманы больш за 100 чалавек, якія атрымалі крымінальныя справы альбо адбываюць адміністрацыйнае зняволенне. Таксама 96 журналістаў былі альбо затрыманыя, альбо атрымалі вялікія штрафы, альбо мелі іншыя інцыдэнты. Толькі сёння ў цэнтры Менску была затрыманая група журналістаў, у тым ліку журналіста Белсат. Падзеі ў Беларусі мы просім пракаментаваць намесніка старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Барыса Гарэцкага. Навогул сёння было затрымана 13 наших калегаў. На жаль, ситуация разгортваецца не самым лепшым чынам, адбываецца такая нагнетанне гэтай атмасферы страху, калег затрымліваюць. Вельмі многія журналісты, якія спрабавалі атрымаць акрэдытацыю Міністэрства замежных спраў, атрымаць яе не могуць і не прыедуць, не змогуць прыехаць да нас у Беларусь. Працягваюцца рэпрэсіі, і падобна, што з кожным днём такіх інцыдэнтаў, такіх здарэнняў будзе болей. Закон не працуе, мы звяртаемся да праваахоўнікаў, спрабуем нешта тлумачыць, але ўжо за гэту кампанію 6 наших калег пабывалі на сутках. Тыя людзі, которые выконвалі свой прафесійны абавязак, асвятлялі падзеі, але былі прызнаныя удзельнікамі і пабывалі за кратамі. На жаль, сітуацыя разгортваецца не самым лепшым чынам. Дзякуй, Барыс. Я нагадаю, што 13 журналістаў затрыманы толькі ў адзін дзень. Гэткім чынам завяршаецца чарговы дзень прэзідэнцкай выбарчай кампаніі ў Беларусі. Галіна Абакунчык, Белсат. Цярпяць, аднак, журналісты не толькі айчынных незалежных, але і замежных медыяў, якія намагаюцца атрымаць афіцыйны дазвол на працу ў Беларусі і якім Міністэрства замежных справаў масава затрымлівае акрэдытацыю.
Паводле падлікаў беларускай асацыяцыі журналістаў, падчас асвятлення сёлетняй выбарчай кампаніі незалежныя журналісты былі затрыманыя каля 70 разоў. Толькі журналісты, што супрацоўнічаюць з нашым тэлеканалам, атрымалі каля 2 дзясяткаў адміністратыўных штрафаў. У сваю чаргу ў Міністэрстве замежных справаў сітуацыю з адсутнасцю акрэдытацыяў тлумачаць эпідэмічнай сітуацыяй. Маўляў, з прычыны каранавіруса не можа сабрацца адпаведная камісія. Працягваюцца судовыя паседжанні па адміністрацыйных справах супраць затрыманых 14 ліпеня. Аднак, калі ў папярэднія дні ўдзельнікаў мірнай акцыі салідарнасці штрафавалі ці каралі сотнямі, то сёння адбыўся масавы перанос судоў. Падрабязней Діяна Радкевіч. Праз судовыя залы Мінску сёння прайшлі 46 асобаў, у дачыненні якіх вядзецца працэс за парушэнне парадку арганізацыі правядзення масавых мерапрыемстваў. Большасць судоў перанеслі на нявызначаныя тэрміны. Прычына – няяўка сведак, а гэта зазвычай міліцыянты ці супрацоўнікі АМАПу. Может, сведки поехали там тренироваться, там, у их там свои справы. Потому что сегодня первый день, когда справы переносятся. Ранее сведки вызывались по интернете, по скайпу, те не присутнічали. Тому у меня пакуль няма думкі, чаму яны так робяць. Гэта быў 4-й дзень серыі судоў за ўдзел у акцыі 14 ліпеня. Агулам прайшло больш за 200 слуханняў у справах, што датычаць акцыі солідарнасці. Я к этому так немножко философски отношусь, поэтому близко к сердцу не принимаю. Но с другой стороны, я думаю, что прям если человек что-то пытается выразить, то мирным образом, то в суд его направлять тоже это чуть-чуть перебор. Суд Уладзіміра таксама перанеслі, але мужчына думае, што атрымае штраф. Сёння большасць тых, супраць каго вядзецца адміністратыўны працэс, прыйшла ў суд Маскоўскага раёну без родных. Затое людзей падтрымалі валанцёры. Насамрэч дапамагае, калі хоць нехта прысутнічае на судзе. Вот цябе трымалі там начаваў ты чорт ведае дзе, недзе не дома, і цябе там трымалі в невядомых кампаніях, і проста некая прысутнасць родных адразу паляпшае настрой чалавеку, адразу робіць лягчэй, зразумела. Толькі ў сталіцы 14 ліпеня затрымалі больш за 300 чалавек. Я думаю, это не очень хорошо. Меня тоже задержали, у меня тоже будет суд. Человек выходит и говорит свою точку зрения. Вот как я сейчас. Я имею право на это. У меня есть право, которое записано в Конституции. Но получается так, что мы живем, у нас только одни обязанности. Прав никаких. Може, лепей бы яны пошли працаваць усе. І мы б зрабілі нашу краіну лепей, чым стаять да кричать нешта, да змагацца непонятно с чем. Можно спросить у любого, мне кажется, любой адекватный человек. То есть это было противозаконно, мы все это все видели. Заўтра чакаецца працяг судоў над затрыманымі каля крамы «Сімбаль BY». 30 і 31 ліпеня працяг серыі судоў за ўдзел у акцыі салідарнасці 14 ліпеня. Діяна Радкевіч, Белсат. З прамовамі не да электарату, а да сілавікоў. Александр Лукашенко зноўку накіраваўся ў вайсковую частку, сустрэўся з адказнымі за нацыянальную бяспеку кіраўнікамі ды чарговы раз раздаў абяцанкі. Тэму працягне Юлія Лабанова. Вайсковая частка 3214 спецыяльнага прызначэння ў Мінскім уруччы. Сюды Александр Лукашенко прыехаў з канкрэтнымі рэкамендацыямі. Смотрел эти кадры, где там прыгал и в живот бил ОМОНовцев. Вот этого вы не должны допустить. Ребята должны понимать, что они в своем доме и никому не позволено их пинать ногами. Ды аўдытам кіраўніку Украіны прадэманстравалі разгон імавернай акцыі пратэсту са спецтэхнікай у дзеянні. Гэта ўжо трэцяя за час выбарчай кампаніі сустрэча Лукашэнкі з вайскоўцамі. На мінулым тыдні кіраўнік краіны наведаў брыгаду спецпрызначэння ў Мар'інай Горцы, дзе папярэдзіў, на здушэнне пратэстаў могуць быць задзейнічаныя ўзброеныя сілы. Яшчэ раней наведаў вайскоўцаў у Віцебску, паўсюль казаў пра майданы і спробы расхістаць сітуацыю ў краіне. Найперш гэта сігнал для застрашэння. Каб народ бачыў, што у выпадку чаго войска з прэзідэнтам і войска можа разагнаць любыя акцыі пратэсту. Ну а з іншага боку, гэта і сапраўды спроба атрымаць падтрымку сілавікоў, таму што падтрымку народа ён атрымаць не можа.
Заручыцца ж падтрымкай спрабуе не толькі на словах. Для кантрактнікаў унутраных войскаў ужо пабудавалі новы інтэрнат. Пра планы забяспечыць вайскоўцаў уласным жытлом цягам пяцігодкі Лукашенко распавёў на сустрэчы з адказнымі за гарантаванне нацыянальнай бяспекі кіраўнікамі. Іх жа запэўніў у сваёй стойкасці. Вы сегодня встречаетесь с человеком, который на ногах умудрился перенести коронавирус. Такое вообще заключение врачи сделали. Бессимптомно. Как я и говорил, 97% населения у нас переносят эту заразу бессимптомно. А ці маюць падставу асцярогі ўладаў? Пакуль дазволеныя агітацыйныя пікеты Святланы Ціхановскай збіраюць шматтысячныя плошчы нават у невялікіх гарадах. Ці гатовыя беларусы выйсці ўжо на несанкцыянаваны пікет у выпадку несумленнага падліку галасоў? Если мы этого не сделаем, то точно ничего не произойдет. Поэтому, да, надо выходить. Я созрела, я готова, я не боюсь. Сейчас, наверное, буду в деревне. Нет. Почему? У меня семья, дети маленькие. Я, конечно, тоже боюсь попасть в автозак, но почти готова. Ці магчымы між тым сцэнар здушэння пратэстаў з выкарыстаннем рэальнай зброі? У Маладзечне пры разгоне ланцуга салідарнасці амапавец трымаў у руках баявы пісталет. Паводле прэс-службы МОЗ зброя папросту выпала з кабуры, а міліцыянт толькі падхапіў. На думку палітолага Валера Карбалевіча, на выпадак пратэста ўнутраныя войскі маюць, аднак, дзейную альтэрнатыву – вадамёты, дубінкі і гумовыя кулі. Юлія Лабанова, Белсат. Статыстыка ад Ярмошынай. 484 скаргі на ўтварэнне выбарчых камісій на сёлетніх прэзідэнцкіх выбарах. А ніводнай скаргі ЦВК не задаволіла, а 69 нават не стала разглядаць. Паводле звестак з сайту Цэнтральнай выбарчай камісіі вынікае, што ў Менскай вобласці самы вялікі паказнік пададзеных у суды апеляцыяў – ажно 152. Больш толькі ў Магілёве. Тут 160 скаргаў. Агулам у суды трапілі амаль 500 скаргаў, з якіх аніводнай не задаволілі, а больш за 400 папросту адхілілі. У сувязі са складанаю эпідэмічнай сітуацыяй ЦВК абмежавала працу назіральнікаў на ўчастках і паменшыла іх колькасць да 3 у перыяд датэрміновага галасавання і да 5 у дзень выбараў. Аднак еўрапейскіх назіральнікаў упершыню ў Беларусі не будзе. Таксама Цэнтр выбаркам пастанавіў не запускаць прадстаўнікоў незалежных СМІ ў інфацэнтр ЦВК 9 жніўня, спасылаючыся на небяспечную эпідэміялагічную сітуацыю. Агульная прэсавая канферэнцыя па выніках выбараў пройдзе толькі 10 жніўня. І без таго часцяком сціплыя бюджэты незалежных медыяў могуць яшчэ зменшаць. Нацбанк рэкамендаваў астатнім банкам краіны не змяшчаць рэкламу ў недзяржаўных сродках масавай інфармацыі. Тэму працягне Анастасія Русецкая. Адмовіцца ад рэкламы ў недзяржаўных сродках масавай інфармацыі. Такая рэкамендацыя банкам прагучала на паседжанні Нацыянальнага банку, паведамляе партал Тутбай. Все гэта накіравана на тое, каб пазбавіць недзяржаўныя выданні падтрымкі, каб журналісты мелі менш магчымасці працаваць, каб, умоўна кажучы, Тутбай, онлайнер, да, это медыа, которые найбольш папулярныя ў Беларусі, которые сапраўды мелі вялікі адсотак банкаўскай рэкламы, яны просто згубілі грошы. Безусловно, это будет очень больно для СМИ, потому что по оценкам, которые я видел в общем рынке рекламы, банковской рекламы, это порядка 10%. Нацыянальны банк наяўнасць падобнай ініцыятывы не пацвярджае, а таксама не каментуе, чыя гэта рэкамендацыя. Даже если эта рекомендация и исходила от Национального банка, или точнее была им озвучена, мне кажется, очевидно, это не его инициатива. Скорее всего, здесь Национальный банк был вынужден транслировать чью-то просьбу, например, со стороны администрации президента. Пакаранняў за парушэнне рэкамендацый няма, але Нацбанк можа націснуць на банкіраў, кажа эксперт, таму лепш не сварыцца. Як паведаміла нашаму каналу намесніца генеральнага дырэктара Тутбай Медыа, банкі пачалі здымаць рэкламу. Снятие рекламы со стороны банков было, этот факт мы подтверждаем. Дополнительных комментариев мы по этой ситуации не даем, потому что это нарушает договора о конфиденциальности с клиентами. Настойлівыя рэкамендацыі адносна рэкламы ў недзяржаўных выданнях фактычна парушаюць прынцып роўнасці медыяў.
задэклараваны ў законе аб СМІ. Нема в законе об рекламе ніяких узгадок, де банк повинен рекламуватися, да? Де той ці інший завод, ці підприємство мусить розміщати, з ким узгадняти ту ці іншу рекламу. І офіційно вони ж гэтыя свої рекомендації ніколи не признають, тому що гэта незаконно. Пра навядзенне парадку на рынку рэкламы заявіў пасля свайго прызначэння міністр інфармацыі Ігор Луцкі. А забароны для нашай краіны не навіна. 15 гадоў таму адмовіцца ад рэкламы ў недзяржаўнай прэсе рэкамендавалі дзяржаўным прадпрыемствам. Анастасія Русецкая, Белсат. Калгасы паблізу Нарычы. Пастаянная крыніца пагрозаў дыяменту беларускай прыроды. Гэтым разам бяда ў літаральным сэнсе ліецца з кароўніка паміж вёскамі Стахоўцы і Занарач на самай мяжы з нацыянальным паркам Нарачанскі. І хоць гаспадарчая дзейнасць у ваколіцах не забароненая, аднак на абарону возера паўсталі менавіта мясцовыя жыхары, якія паскардзіліся на някеглых гаспадароў кароўніка ў прыродаахоўнай інстанцыі. Хрысціна Чарняўская. Гнойная жыжа цячэ наўпрост у лес і балаціну. Гэтак мясцовая ферма распрадзілася з адкідамі з кароўніка. Мясцовыя жыхары занепакоены, што брудная вада патрапляе ў вадазабор і крыніцы, якія сілкуюць возера Нарач. Выправіць сітуацыю паспрабавалі абваламі, аднак дажджы працягваюць размываць смуродную кучу. З абыякавым стаўленнем да наваколля сутыкнуўся жыхар вёскі Занарач Мядзельскага раёну, ідучы ў чарніцы і дурніцы. Паводле мужчыны, гнойная жыжа, вывезеная на пашу, сцякала ў лес, а адтуль у балаціную рачулку, што працякае праз тэрыторыю нацыянальнага парку Нарачанскі ды ўпадае ў возера Нарач. Усе ведаюць значэнне вось гэтага места для самой экалагічнага значэння Нарачы. Усе жыхары кажуць, ха-ха, павесілі карону на Нарач, а гэту карону аблажылі гаўном. Па дапамогу ў развязанні праблемы Яўген Антановіч звярнуўся да мясцовага эколага Станіслава Таспаева. Той, у сваю чаргу, паведаміў пра сітуацыю ў дзяржаўныя прыродаахоўныя органы. Вызвал все инспекции, которые у нас есть, 3 инспекции. Одна при президенте, 2 районная и инспекция с нацпарка. При президенте очень порадовали, они сразу же моментом вылетели. Прилетели где-то через 15 минут, то есть практически с одного конца озера на другой конец. Молодцы. Сразу же все это зафиксировали. На месца прыехалі прадстаўнікі фермы з тэхнікаю, каб зрабіць зямельны вал і спыніць сцяканне гною ў ваду. Трактарыст, як бачыць, адпрацаваў добра, але ж праз нядзелю, як пашлі дажджы, вы бачыце, што сталася. Фактычна прарвата гэта дамба, ось, і парэшкі навоза зноў сцякаюць у гэта балотца. Паводле Уладзіміра Лементовіча, кіраўніка Мядзельскай міжраённай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету, за забруджванне ляснога фонду распачалі працэс удачынення юрыдычнай асобы. Артыкул 15.30 Кодексу аб адміністрацыйных правапарушэннях прадугледжвае папярэджанне ці накладанне штрафу на юрыдычную асобу да 8100 беларускіх рублёў. Приезжала лаборатория, взяли сейчас пробы. Сейчас в течение 2 недель будут анализы только делать. А пока ждем анализов лаборатории, от этого будет уже рассчитываться вред, причиненный окружающей среде, ну и дальнейшее уже действия. У сваю чаргу мясцовыя актывісты і жыхары рыхтуюць пісьмовы зварот у інспекцыю, каб у будучым не дапусціць шкоды наваколлю. Хрысціна Чарняўская, Белсат. На гэтым на сёння ўсё. Заставацца ў курсе жыцця Беларусі і свету можна з дапамогай нашай старонкі ў інтэрнэце belsat.eu. У студыі працаваў я, Валер Руселік. Да сустрэчы.